Спякотна чакаецца ў бліжэйшы час. На Магілёўшчыне ў сераду тэмпературы па вобласці ў дзень дасягнуць 30-31 градуса. У Магілёве паветра прагрэецца да 30 градусаў. Уначы таксама тёпла да плюс 17, у дзённы час вялікая верагоднасць ападкаў і навальніц. З парвамі ветру да 14 метраў за секунду. А вось у чацвер рэзка пахаладае, у дзень усяго да плюс 21 градуса і на большай частцы тэрыторыі дажджы. Под конец тыдня надворы ўсё ж выправіцца, чакаецца да плюс 25 і пераважна без ападкаў.